Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падвозіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. сёння ў праграме. Узгадаем святочныя мерапрыемствы, што прадставілі ў сталіцы да міжнароднага жаночага дня. Агучым планы Вялікага тэатра Беларусі на год беларускай жанчыны і раскажам, якімі творчымі поспехамі ўжо парадавала прыгожая палова калектыву. Далучымся да выніковай калегіі Міністэрства культуры, што прайшла ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Паслухаем мяцеліцу Александра Пушкіна ў музычных ілюстрацыях Георгія Свірыдава на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Раскажам, як рыхтуюцца выдаўцы і літаратары да 33-й мінскай міжнароднай кніжнай выставы кірмашу. Даведаемся пра беларуска-сербскія культурныя ініцыятывы і пра тое, як у дыпламатыі спалучаюцца прафесіяналізм і жаночая мудрасць. Адчуем атмасферу творчасці, што пануе ў дзіцячай школе мастацтваў нумар 1 імя Ларысы Александроўскай, якая сёлета адзначае сваё 100-годдзе. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачынаем праграму з віншаванняў. Сёння прыемныя словы з нагоды міжнароднага дня жанчын гучаць у адрас прыгожай паловы чалавецтва. Да свята па краіне зладзілі шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Кінапаказы, выставы і канцэрты прайшлі ў шматлікіх установах культуры. Гэтая вясна асаблівая. Яна праходзіць пад знакам беларускай жанчыны. І таму словы, якія гучаць сёння, напоўнены асаблівым сэнсам. Хочу поздравить вас с этим прекрасным солнечным весенним праздником, с этим праздником весны, праздником великолепных эмоций, любви и счастья. Я хочу пожелать вам здоровья крепчайшего. Я хочу пожелать вам, чтобы каждый день вашей жизни приносил вам только ярчайшие впечатления и потрясающие эмоции. Чтобы ваши мужчины, которые с вами рядом, всегда были вам надежной защитой и опорой, а вы для них воплощением любви и бесконечного вдохновения. Милые дамы, поздравляю вас с 8 марта, с этим прекрасным весенним днем. И желаю вам любви, здоровья, хорошего настроения, и чтобы жизнь была как музыка. Думаю, что никогда не будет устаревшим желание нашим дорогим женщинам счастья, любви, а в нашем случае как можно больше красивой музыки, классической музыки. Безумоўна, гэты тыдзень у першую чаргу быў адзначаны святочнымі мерапрыемствамі да міжнароднага дня жанчын. Так, прадстаўніц розных прафесій і пакаленняў сабраў святочны канцэрт да 8 сакавіка ў Палацы Рэспублікі. Новую шоу-праграму «У дзяўчыны ў галаве» там прэзентаваў маладзёжны тэатр эстрады. Мы специально продумали праздничное шоу таким образом, чтобы у нас были даже главные действующие лица и главная героиня, которая отражает всех наших женщин. Можно сказать, что это такой мини-спектакль, в котором каждый артист выполняет свою определенную роль. У сучасным свеце жанчына сама шукае сябе пакліканне і ставіць перад сабой любыя задачы. І ўсе яны несумненна ёй па плячы. Вось ужо колькі год кіруе вядучым тэатрам краіны далікатная жанчына. У свеце вялікіх дэкарацый, магутнага аркестравага гучання і маштабных прэм'ер менавіта яна задае тон і напрамак руху. Напярэдадні міжнароднага жаночага дня генеральны дырэктар Вялікага тэатра Беларусі Кацярына Дулава зладзіла традыцыйную прэс-сустрэчу з прадстаўнікамі СМІ. Яна расказала пра праекты, якімі тэатр сустракае вясну і прадоўжыць летні сезон. Удзельнікаў мерапрыемства чакалі і музычныя сюрпрызы. А ўвечары на сцэне адбыўся святочны канцэрт, прысвечаны году беларускай жанчыны з удзелам салістаў оперы і балета. Пра творчыя планы, новыя пастаноўкі, пра тое, якім Кацярына Мікалаеўна бачыць развіццё адной з самых велічных форм музычнага мастацтва у наступнай размове. Екатерина Николаевна, примите наши искренние поздравления с Международным женским днем. Слова восхищения дома от своих мужчин вы чаще принимаете в связи с достижениями профессиональными, либо же женскими, человеческими? Это какое-то единое такое поздравление, связанное с тем, что ты действительно женщиной являешься, и с другой стороны, конечно, тем, что несмотря на, казалось бы, такую визуально и легкую женскую долю, да, все равно очень ценится то, что ты занимаешься еще чем-то большим.
Ректор Государственной академии музыки, директор Большого театра, ученый, педагог. Вас когда-нибудь могла остановить задача только потому, что это не женское дело? Нет, вообще никогда об этом даже не задумывалась. Более того, я, в принципе, не отказываюсь ни от каких дел, которые делают мужчины. Но только если там уже в какой-то там весовой категории мне уже сложно это сделать. А так мне даже очень много интересно. По-вашему, качество руководителя женщины деловой все же даются при рождении, либо же воспитываются обстоятельствами и задачами? Я полагаю, что все-таки что-то и заложено, конечно, в человеке, безусловно. Но еще немаловажный факт – это как и с кем ты рядом растешь. Маленькая такая очень деликатная деталь, нюанс, что ли, жизни. Мой папа мечтал, что вот у него старшая дочь была, что я буду мальчик. И в этой степени, в общем, я где-то оправдала его надежды, что именно. То он со мной возился именно вот делая что-то, постоянно что-то делая. Может быть, это и привелось, потому что все абсолютно и на даче, и где угодно я все умею делать. Директор Белорусского Большого – женщина. Главный режиссер Анна Моторная – тоже женщина. Главный художник Любовь Сидельникова. Главный хормейстер Нина Ломанович. Как считаете, в чем иногда бывает продуктивный женский взгляд на творческие процессы? Во-первых, знаменитая женская интуиция, она дает уже такую серьезную фору целому ряду каких-то мужских решений. Мне кажется, что женщина способна увидеть глубже, способна какие-то вещи, мне кажется, погасить. То есть быть, не скажем, более здравомыслящей, но, так сказать, владеть своими эмоциями так, чтобы это было во благо коллектива. То есть я бы сказала, что это некая такая добрая аура. В год белорусской женщины какими творческими удачами порадовала женская часть коллектива? Одно из таких серьезных достижений и для театра в том числе, это получение, конечно, гранта на осуществление такого яркого творческого проекта нашим главным режиссером Анной Дмитриевной Моторной. И мне кажется, что это будет совершенно необычное действие, непривычное для многих, в том числе для академических музыкантов. Но я очень приветствую такого рода повороты, потому что все это направлено, представление об опере как явлении общедоступном, интересном, важном, не о том, что очень сложно и непонятно, а напротив. Уже летом Большой театр Беларуси отправится на гастроли и также будет принимать у себя гостей. Какова география выступлений? Это, конечно, интереснейшие обменные гастроли с Челябинским театром оперы и балета. Мы везем туда балеты, мы везем туда Ромео и Джульетту и Золушку. И для нас это такое большое дело. Плюс Анна Дмитриевна Моторная ставит в Челябинском театре Снегурочку. И так или иначе, но мы все-таки считаем это каким-то общим детищем. И у себя ждем на гастрольное лето Челябинский театр. Хочу сказать нашим зрителям, что вы такого не видели. И обязательно обратите внимание на афишу июля Большого театра. Если говорить о далеких гастролях, то это будет Вьетнам. И мы действительно планируем большие гала-концерты в Ханое. Это будет июнь месяц. И следующая наша поездка, это планируемая, это Оман в июле месяце, где также в Королевском театре оперы и балета будут представлены наши лучшие исполнители. Еще одно значимое событие – это возвращение Набуко на сцену Большого театра Беларуси. Чем знаменитого итальянского мастера привлекла идея поставить именно в белорусском театре? Джанкарло Дель Монако предложил сам, скажем так, он предложил любую итальянскую оперу на нашей сцене. Мы подумали, действительно решили, что сочинения, где были бы представлены абсолютно все силы, и оркестр, и хор, и опера, сочинения, которые очень любит наша публика, любят наши артисты, это, конечно, Набуко. Договор мы заключили с господином Дель Монако на конкурсе молодых режиссеров в Москве, в Геликон-опере, на Нано-опере. Вот там мы познакомились, и прошло вот 2 года, пока сложилась концепция, пока мы искали варианты. И я должна отметить это, так сказать, так, правды ради, что действительно переговоры с господином Дель Монако мы провели ранее, нежели Мариинский театр и Большой.
Вынікі, планы і стратэгічныя арыенціры ў цэнтры ўвагі прафесійнай супольнасці. Нацыянальная бібліятэка на гэтым тыдні прымала выніковую калегію Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь. У яе рабоце прынялі ўдзел намеснік прэм'ер-міністра Наталья Пяткевіч і першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Владзімир Пярцоў. Важная падзея і тэндэнцыя развіцця сферы культуры за мінулы год агучыў у сваім дакладзе кіраўнік ведомства Руслан Чарнецкі. Так, на сённяшні дзень у сферы культуры задзейнічана больш за 53 тысячы чалавек. Разам з тым міністр адзначыў неабходнасць рашэння кадравых пытанняў. Значная ўвага была накіравана і на важнасць узмацнення падтрымкі таленавітай моладзі. Справаздачы і прапановы, які прагучалі на пасяджэнні, паслужаць асновай для далейшай плённай працы. 25-й год для нас был достаточно продуктивным. В основе этого был ряд преобразований внутри деятельности киностудии. Ну и самым отрадным является то, что мы презентовали, состоялось 11 общенациональных премьер фильма. Кветкі, падарункі, шчырыя словы падзякі. Без гэтых святочных атрыбутаў немагчыма ўявіць жаночае свята. Яно аб'ядноўвае пакаленні, традыцыі і лёсы. 8 сакавіка – дзень, калі падзяка гучыць асабліва шчыра, а словы напаўняюцца глыбінёй і цяплом. Перш за ўсё пажадаў бы светласці, пажадаў бы таго, каб быў у нас заўсёды мір. Нашы ж беларускія жанчыны прыгожыя, яны самі генерыруюць святло, сваю прыгажосць у наше жыццё паўсядзённае. Желаю вам крепкого здоровья, большого счастья и искренней любви, чтобы все ваши близкие были вместе с вами, поддерживали вас. И весна, которая вот-вот наступит и вступит в свои права, была в вашем сердце. Хочу пожелать вам всего самого хорошего, чтобы всегда находились поводы для улыбок на вашем лице, чтобы вы всегда были здоровы, прекрасны и почаще улыбались. У дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа адбылася ўрачыстая сустрэча жаночага прафактыву Беларускага прафесійнага саюза работнікаў культуры, інфармацыі, спорту і турызму, прымеркаваная да 8 сакавіка. У доме, дзе беражліва захоўваецца памяць пра слова, гучалі вершы, прысвечаныя прыгожай палове чалавецтва. Это какой-то новый формат, очень интересный. Мы все под впечатлением глубоким, поскольку здесь собрались прекрасные творческие люди. У нас здесь происходило общение, чаепитие, интересная очень экскурсия по музею. Часам дастаткова аднаго голасу і адной партытуры, каб пажыла цэлая эпоха. Зімовая віхура пушкінскага радка, трывожная цішыня правінцыйнай сядзібы, гульня лёсу – ўсё гэта злучылася ў монаспектаклі «Мяцеліца». Слова і сімфонія, драматургія і музыка спляліся ў адзіную мастацкую прастору. Пачула класіку, што набыла новае дыханне наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. Першы месяц вясны ў Мінску пачынаецца не з птушыных спеваў і вясенняй капелі, а менавіта са знакамітай мяцеліцы і музычных ілюстрацый кампазітара Георгія Свірыдава. Так толькі што прагучала ўрывак з 4-й часткі твора «Романс». Давайте зараз даведаемся, чым жа яшчэ здзіўляе монаспектакль. Студэнты Акадэміі музыкі нярэдка выступаюць на ключавых пляцоўках з праграмамі і праектамі, арганізаванымі ўзорнымі калектывамі. Адной з такіх устаноў з'яўляецца Белдзяржфілармонія, дзе ўжо на працягу амаль 10 гадоў ладзіцца традыцыйны цыкл канцэртаў «Вечар кансерваторыі». Гэта вялікі праект, які раскрывае талент маладых музыкантаў-удзельнікаў сімфанічнага аркестра Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, спевакоў студэнцкага хору установы, а таксама асобных вакалістаў. Зал Белорусской государственной филармонии отличается отличным звучанием, отличной акустикой, и не каждый музыкант попадает в эти стены в качестве исполнителя. Поэтому
Для нашего коллектива это большая честь поиграть здесь. У гэты раз сімфанічны аркестр разам з драматычным акцёрам-чытальнікам, студэнтам вакальна-харавога факультэта Акадэміі музыкі Ільёй Саковічам прадставілі праграму «Мяцеліца». Яе прэм'ера адбылася ў лістападзе мінулага года ў Акадэміі мастацтваў. За некалькі месяцаў праграму ладзілі і ў іншых установах Мінска і нават Гомеля, аднак у філармоніі ўпершыню. Аснову ж новай пастаноўкі склаў другі твор Александра Пушкіна з цыкла аповесці нябожчыка Івана Пятровіча Белкіна. Сама гэтая гісторыя, вечная гісторыя, яна пра каханне. Яна пра фатальнасць лёсу і пра тое нечаканае, што можа у адну секунду гэты лёс змяніць. У нашым выпадку гэта стыхія. І вось стыхія завеі, метелі, па-руску кажучы, яна мяняе ўсё. Дзеля стварэння акцэнту на аўтарскім стылі, захавання асноўнай думкі і цэласнасці пушкінскай манеры пісьма, экспрэсіўнага падкрэслівання адзіноты, бяссілля герояў перад стыхіяй, маладымі выканаўцамі быў абраны жанр монаспектакля. Ён не карыстаецца асаблівай папулярнасцю, але ж новая пастаноўка выклікала вялікую увагу з боку як спецыялістаў, так і гледачоў. Для Академии музыки это абсолютный творческий эксперимент. То есть за всю историю существования консерватории, а это с 1932 года уже более 90 лет, концерт в таком жанре мы даем впервые. Пра словы чытальнік перадае думкі персанажаў, апісвае сітуацыю, якая складваецца ў аповесці. Аднак не меншую ролю ў праяўленні эмацыйнага стану прыроды і чалавека ў вострых жыццёвых сітуацыях адыгрывае і музычнае суправаджэнне. Для стварэння цэласнай карціны саліст разам з аркестрам рупліва прапрацоўваюць кожны момант выступлення, як яднанне мелодыі і слова, так і расстаноўку музычных инструментов на сцене. Впереди оркестра, перед самыми зрителями, как всегда, сидит струнная большая группа, где сидят струнные смычковые инструменты, такие как скрипки, альты, виолончели и контрабасы. За ними сразу находится группа деревянных и духовых инструментов, которые включают в себя такие инструменты, как флейта, кларнеты, гобой и фаготы. Они являются как бы центром оркестра, и квартет солистов сидит прямо напротив пульта дирижера. За ними сидит ряд медных духовых инструментов, которые в себя включают трубы, тромбоны, валторны и тубы. Музычныя ілюстрацыі да аповесці Александра Пушкіна «Мяцеліца» Георгія Свірыдава выраслі з музыкі да аднайменнага фільма, прадстаўленага гледачам у 1964 годзе. Але ўжо праз 10 гадоў кампазітар перапрацаваў яе ў самастойнае музычнае сачыненне. Это произведение состоит из 9 частей, из которых я мог бы выделить, конечно же, тройку, романс, который на слуху у каждого слушателя, вальс и другие. Кожная з частак сюіты не падобная да папярэдняй. Гэта праяўляецца не ў простым адрозненні нот і акордаў, большага праяўлення гучання тых ці іншых інструментаў, а пра змену настрою ў залежнасці ад сюжэтных паваротаў твора. Які з момантаў дадзенага монаспектакля з'яўляецца для вас найбольш яскравым і, магчыма, напружаным? Напружаная, зразумела, кульмінацыя, прызнанне Бурміна у тым, што і калі адбылося, ягоная гісторыя. А сама аповесць складаецца з кантрасту. У гэтым і смак драматургіі. Такім чынам, для маладых талентаў «Мяцеліца» стала пачаткам актыўных творчых эксперыментаў, за якімі, як і на гэтым культурным тыдні, будуць сачыць далей Елізавета Лапіна і Станіслаў Ценін. 8 сакавіка – гэта дзень, калі гучаць самыя светлыя інтанацыі, калі ў паветры павага, захапленне і шчырасць. Сёння час цёплых пажаданняў, сказаных ад сэрца. Пускай этот праздник распространяется не только на 8 марта, но и на все остальные календарные дни. Ну и пусть красота пронизывает вас и нас благодаря вам. И чтобы мы, мужчины, эту красоту ценили и за ней ухаживали. Хочу вас поздравить сердечно с наступающим Всемирным женским днем и пожелать всегда оставаться самыми красивыми, самыми любимыми, желанными и дарить нам, мужчинам, дарить всегда добро, свет и жизнь.
Мы желаем вот, в преддверии этого праздника быть вам радостными. И вот красивее белорусских девушек нет. Я в этом уверен на 100%. Шматлікія сустрэчы з аўтарамі, выдаўцамі, мастакамі, ілюстратарамі, круглыя сталы і аўтограф-сесіі рыхтуюць арганізатары 33-й мінскай міжнароднай кніжнай выставы «Кірмашу», што пройдзе ў сталіцы з 17 па 22 сакавіка. Цэнтральнай тэмай форуму стане 35-годдзе садружнасці незалежных дзяржаў. Кожнай краіне-удзельніцы будзе прадстаўлена выставачная прастора. Як рыхтуюцца сталічныя выдавецтвы да мерапрыемства, якія навінкі прадставіць Саюз пісьменнікаў Беларусі, раскажа наш карэспандэнт Алесь Муйскі. Штогод больш за 400 экспанентаў з 25 краін прадстаўляюцца на кніжнай выставе «Кірмашы». Што сёлета падрыхтавалі беларускія выдавецтвы? Давайте паглядзім. 33-я мінская міжнародная кніжная выстава «Кірмаш» чакае выдаўцоў і літаратараў з розных дзяржаў. Адбудзецца традыцыйны сімпозіум «Пісьменнік і час» і творчыя сустрэчы з аўтарамі кніг. Літаральна ўсе вобласці горад Мінск будуць прадстаўлены пляцоўкамі, дзе пакажуць свае апошнія кнігі паэты, празаікі, публіцысты, дзіцячыя пісьменнікі. Мы ў Саюзе пісьменнікаў абмяркоўвалі гэтую праграму і спадзяёмся, што будзе магчымасць усім прадставіць свае творчыя справаздачы за мінулы год. Калі мінулы год праходзіў пад знакам 80-годдзя вялікай перамогі, то сёлета форум прысвечаны 35-годдзю садружнасці незалежных дзяржаў. Кожная краіна-удзельніца прадставіць свае самыя значныя выданні і навінкі. Не выключэнне і наша рэспубліка ў якасці гаспадароў выставы. Так, напрыклад, выдавецтва «Беларусь» выпусціла кнігу «Разам» і рыхтуе зборнік твораў Янкі Купалы, Куба Коласа і Максіма Богдановича на мовах народаў садружнасці, які зараз знаходзяцца ў тыпаграфіі. Мы обратились к переводчикам, потому что перевести Купалу очень сложно. Это не просто текст, это стихи, притом стихи классика. Это чувство. Для нас переводили лучшие поэты стран Содружества. 10 языков, 1 русский. А дальше армянский, азербайджанский, кыргызский, молдавский. Книга иллюстрирована очень богато. Мы обратились в наши музеи государственные. У нас взяты портреты Якуба Коласа, Купалы, Богдановича. Там что-то есть и детские, и молодые годы. Тема Вялікай Адчыннай вайны раскрываецца выдавецтвам не толькі ў юбілейныя гады. Кніга «Багратыён. Вынікі ўрокі» прысвечана аднайменнай стратэгічнай аперацыі вызваленню тэрыторыі Беларусі. Аўтарамі выступаюць як беларускія, расійскія вучоныя, так і сведкі падзей і іх нашчадкі. А Ігорам Марзалюком створана выданне «Кроў на белым тле», якое распавядае пра дзейнасць калабарантаў, якія супрацоўнічалі з гітлераўцамі падчас акупацыі. У межах выставы «Кірмашу» чытачоў чакае сустрэча з аўтарам і іншымі пісьменнікамі на стэндзе выдавецтва і яшчэ каля 10 прэзентацый на галоўнай сцэне форуму ў выставачным цэнтры «Белэкспа». Соберет, надеемся, большую аудиторию, большой интерес вызовет встреча с Андреем Дмитриевичем Королем, который является профессором, ректором Белорусского государственного университета. И мы представим несколько его книг на этой книжной выставке. А потом уже всем известен очень хорошо наш автор Вячеслав Бондаренко. Выдавецтва «Мастацкая літаратура» да юбілею садружнасці незалежных дзяржаў падрыхтавала кнігу «Казкі краін СНД», дзе творы кожнага народа аформлены мастакамі выдавецтва ў пэўнай стылістыцы. А таксама стартаваў выпуск серыі кніг лаўрэатаў нацыянальнай літаратурнай прэміі. Мы вырашылі зрабіць такую міжвыдавецкую серыю. Гэта ініцыятыва Міністэрства інфармацыі, паколькі і прэмія, арганізатар этой прэміі Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь. У нас ужо выйшлі да выставы 3 кніжкі. Владимир Гаврилович, Віктор Кунцевич і Міхась Пазнякоў. Вось Міхась Пазнякоў – гэта дзіцячыя творы. Владимир Гаврилович – гэта проза, а Віктор Кунцевич – гэта і проза, і вершы. Выдавецтва «Мастацкая літаратура» прэзентуе на выставе не толькі кнігі лаўрэатаў нацыянальнай літаратурнай прэміі, але і адкрые новыя імёны маладых аўтараў і мастакоў, якія працавалі як над дзіцячымі кнігамі, так і над сур'ёзнай дарослай літаратурай, як выданне, прысвечанае мітрапаліту Філарэту. Этот год, или предыдущий, 25-й, был довольно урожайный на книги, скажем так, где чуть более чем 1,5 иллюстрации. Это хорошо. Как правило, это детские книги.
потому что это эксклюзивный проект, где художник уже совместно с дизайнером ведет его сам до конца. Дырэктар выдавецтва Алесь Бадак разам з супрацоўнікамі генерыруе новыя ідэі, шукае тых жа перакладчыкаў. Так мастацкая літаратура прапанавала Андрэю Цяўлоўскаму 5 гадоў таму перакласці паэму Якуба Коласа «Новая зямля» на рускую мову. І вось ужо выданне перакладу існуе ў двух варыянтах – звычайным і падарункавым з ілюстрацыямі Васіля Шаранговіча. Яна ўзнікла з падачы менавіта Алеся Бадака, які прапанаваў спачатку перакласці прабелы, запоўніць прабелы ў існуючых перакладах «Новай зямлі», і паслядоўна з яго падтрымкай гэтая праца вылілася ў перастварэнне «Новай зямлі» на рускую мову. Выдавецтвам мастацкай літаратуры выпускаюцца і кнігі для дзяцей, але ў першую чаргу рыхтуецца здзівіць юных чытачоў і іх бацькоў профільнае выдавецтва, адукацыя і выхаванне. Акрамя кніг падрыхтаваны і настольныя гульні, якія знаёмяць дзяцей з беларускімі гарадамі, прадпрыемствамі, культурай нашай краіны, яе гісторыяй і геаграфіяй. На гэта скіраваны і многія выданні, якія будуць прадстаўлены на выставе кірмашы, такія як нацыянальны набытак Беларусі. Гэта кніга распавядае пра 150 самых знакамітых мясцін Беларусі. Тут ёсць і замкі, і сядзібы, і палацы, і храмы, і нацыянальныя паркі, і памятнікі, і нават некаторыя прадпрыемствы. Гэта ўсе тыя месцы, якія наш суайчыннік, а таксама і госці Беларусі, пажадана, каб наведалі за сваё жыццё. Сёння некаторыя навінкі літаратуры яшчэ нядаўна былі зацверджаны і знаходзяцца ў тыпаграфіі, але прэтэндэнты на прэмію мастацтва кнігі падчас 33-й мінскай міжнароднай кніжнай выставы будуць прэзентаваць свае гатовыя выданні. А таксама на стэндах можна будзе сустрэцца з любімымі аўтарамі і атрымаць аўтографы, чым абавязкова скарыстаюцца Алесь Мойскі і Вераніка Ткаченка на культурным тыдні. 8 сакавіка – гэта дзень, калі асабліва ясна адчуваецца сіла жаночага характару, злучаная з мудрасцю, прафесіяналізмам і ўнутранай годнасцю. Сёння жанчына упэўнена гучыць і ў мастацтве, і ў навуцы, і ў дыпламатыі, там, дзе важныя не толькі веды, але і ўменне чуць і разумець. Беларусь і Сербія звязаны цёплым сяброўствам, сумеснымі гуманітарнымі і культурнымі праектамі, жывой цікавасцю адна да адной. І шмат у чым гэты дыялог будуецца на тонкім пачуцці, разумення і павагі. Пра сумесныя ініцыятывы, пра тое, як у дыпламатыі спалучаюцца прафесіяналізм і жаночая мудрасць, раскажа надзвычайны паўнамоцны пасол Рэспублікі Сербія у Рэспубліцы Беларусь Илина Вукайлович. Госпожа Илина, приветствуем вас. В одном из интервью вы признавались своей любви к литературе, в том числе и русской классике. Кого из белорусских авторов вы уже прочитали и, возможно, полюбили? Этот ответ я бы хотела посвятить одному человеку, выдающемуся и ученому, и слависту, литературоведу, профессору Ивану Чароте. Был и членом Сербской академии наук и искусств. 1200 отдельных изданий его перевода. Вы представляете, насколько масштабная вот эта работа. Великолепный ученый, который владел настолько глубоко сербским языком, что успел переводить, и переводчики знают, насколько вот это является сложным. Самые и сложные, и разные литературные дела. В прошлом году в рамках Минского кинофестиваля «Листопад» была показана киноверсия спектакля «Иван Жиган. Идиот» Минского театра имени Горького. Постановка, кстати, также была отмечена и специальной премией президента Республики Беларусь. А есть планы закрепить успех продолжением сотрудничества в театральной сфере? Иван Жиган очень талантливый человек, очень духовный, религиозный тоже человек, который занимается гуманитарными вопросами. Планируется тоже приезд вашей команды, актеров, и сыграть вот этот спектакль в Белграде. Вот над этим тоже работаем, и работаем над тем, чтобы и вот эту экранизацию показать на нашем телевидении. Как взаимодействует культура наших стран сегодня?
есть вот такие достижения, совместные проекты, либо участие наших артистов в ваших мероприятиях и наоборот, которые и вот таких достижениях. Я же и про профессора Чароту говорила и так далее. Вот тут и культура связывается и с наукой. То, что, мне кажется, еще надо сделать, это надо расширять. Надо вот это спускать и на региональные уровни, и на уровни между городами. Как документально сегодня закреплены, а в том числе и культурные отношения между Беларусью и Сербией? У нас основное соглашение – это соглашение о сотрудничестве в области культуры и образований. Дальше много соглашений между учреждениями, так как Министерство, национальные библиотеки, университеты. Прекрасным примером является сотрудничество Музея Великой Отечественной войны в Минске и с Музеем жертв геноцида в Белграде. Мы ежегодно организуем и проводим мероприятия в вашем музее в сотрудничестве с нашим музеем в Белграде. Это и выставки. В прошлом году был и показ короткого фильма. В марте мы ожидаем 33-ю Минскую международную книжную выставку «Ярмарку». Как Сербия будет представлена на ней? Мы выбрали вот такой корпус, который покажет черты характера нашей истории, научного кода и в целом нашей культуры. Вот тут будут, конечно же, и переводы профессора Чароты обязательно, будут наши выдающиеся ученые, будут работы нашего ученого самого известного в мире Николы Теслы, будет о нашем физике тоже мирового уровня Михаиле Пупине, тоже его произведения. Конечно, нашего патриарха Павла, который стал святителем, когда ушел из жизни. Так что будет представлены характеристики сербского народа в целом. 8 сакавіка прыносіць з сабой настрой абнаўлення і светлую ўрачыстасць моманту. Сёння гавораць пра галоўнае, пра натхненне, гармонію і ўнутраную сілу. Наша беларускія жанчыны вельмі таленавітыя у любой справе, дзе б яны не працавалі. І пра іх трэба, пра вас, дарагія жанчыны, трэба пісаць як мага больш кніг, маляваць вашы партрэты. А галоўнае, вас павінны любіць тыя, хто з вами побач. Возле вас, вашего сердца, зарождается жизнь. Вы хранительница семейного очага. Вы формируете и создаете ценности, которые передаете из поколения в поколение. Сегодня вы олицетворяете нашу Родину. Вы сильные, красивые и все устремленные в целое, настоящее, светлое наше будущее. Вы, женщины, это невероятно. Поэтому будьте любимы, будьте здоровы, будьте красивы. Но, наверное, эти слова каждый мужчина должен говорить каждое утро своей любимой женщине. Усе носяць сарфіна. Упэўніцца ў гэтым можна было падчас незвычайнага перформансу ў нацыянальным мастацкім музеі. 10 эскізаў мастака беларускага паходжання, прадстаўніка парыжскай школы Шрагі Царфіна, пераўтварыліся ў прынты для вырабу з натуральнага шоўку. Вынік творчага пошуку прадставілі сярод экспанатаў пастаяннай музейнай экспазіцыі. Кожны аксесуар сам па сабе прадмет мастацтва. Калекцыйныя аксесуары ў гэты вечар прымерылі мадэлі, супрацоўнікі і нават скульптуры музея. У Царфина свой какой-то уникальный синий и зеленый магический цвет. И ты возле работы, возле картины можешь стоять прям, очень долго. Но будучи дизайнером, будучи руководителем модного дома, конечно же, я не мог пройти и мимо эскизов текстильных. Літаратурная грамадскасць на гэтым тыдні адзначыла 130 год з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Кандрата Крапівы. Да юбілею літаратара ў Нацыянальнай бібліятэцы прадставілі кніжна-дакументальную выставу «Кандрат Крапіва. Шлях да неўмяручасці», якая аб'яднала звыш за 80 яго твораў. Гэта унікальныя фотаздымкі, копіі архіўных дакументаў, перыядычныя і нават нотныя выданні. Першы дакумент, з якім мы сустракаемся тут, гэта пасведчанне, такая выпіска з метрычнай кнігі за 1896 год, у якой паведамляецца, што нарадзіўся хлопчык у сям'і Атраховічаў, і яго назвалі Кандрат.
Гэты год юбілейны для дзіцячай школы мастацтва нумар 1 імя Ларысы Александроўскай. 100 гадоў таму тут прагучалі першыя нясмелыя ноты, і з таго часу музыка не змаўкала ні на дзень. Яна расла разам з горадам, мянялася разам з часам, але нязменна заставалася сэрцам гэтага дома. Сёння тут навучаюцца каля 700 будучых музыкантаў. Многія з іх ужо лаўрэаты рэспубліканскіх і міжнародных конкурсаў. У будучым салісты дзяржаўных аркестраў або выкладчыкі музычных устаноў краіны. І сёння, гартаючы старонкі сваёй гісторыі, школа працягвае гучаць чыста, натхнёна і па-вясноваму свету. Традыцыі акадэмічнага мастацтва ў мінскай музычнай школе былі закладзены яшчэ Ларысай Пампееўнай. Нездарма ў 1945 годзе установе было прысвоена імя народнай артысткі СССР. З першых дзён тут існавала ўсяго 2 аддзяленні – фартэпіяннае і струнна-смычковае. Хор выкладаўся як агульная для ўсіх спецыяльнасцей дысцыпліна. В 50-е годы появляется в школе обучение на духовых инструментах. А непосредственно хоровое отделение у нас было открыто в 80-е годы, как отделение, которое обучало непосредственно по программам вокально-хорового искусства. И в 2009 году у нас открылось эстрадное отделение. На сучасным этапе гэта самы папулярны напрамак у школе. Навучэнцам дазваляецца сумяшчаць вакал з ігрой на інструментах. Сёння гэта фартэпіяна, саксафон, ударны і з нядаўняй пары нават бас-гітара. Первым делом мы, конечно же, распеваемся, подготавливаем голосовой аппарат. После этого начинаем исполнять произведение в зависимости от той задачи, которая перед нами стоит. Либо мы разучиваем текст, либо музыкальный текст, либо оттачиваем какие-то вокальные приемы. И постепенно мы приводим это к тому, что мы уже изучаем постановку номера и в дальнейшем выступаем на сцене. Падмурак харавога майстэрства закладвае дзіцячы хор «Прыма». Тут навучаюць з 1 па 3 класы, пасля чаго пераводзяць ва ўзорны дзіцячы хор «Тоніка». Тым не менш, ужо на пачатковым этапе артысты актыўна выступаюць з аркестрамі краіны. У меня хорошие учителя, мне все нравится, мне нравятся песни. Мне нравятся, какие песни учим мы. Все нравится. Здесь много друзей, много товарищей. Здесь хорошие композиции, легко запоминающие, бывают потяжелее, но всегда хорошо. Настоящие маленькие артисты, они развиваются всесторонне. Это как вокально-интенционные навыки, так и ритмические и актерские. Конечно, каждый маленький артист, выходя на большую сцену, должен быть ярким и интересным. И несмотря на то, что их так много у нас в хоре, я всегда учу, что на сцене видно каждого. Узрост навучэнцаў музычнай школы значна паменшыўся, таму цяпер актыўна працуюць над праграмамі ранняга развіцця. Каб паступіць у музычную школу, кожны праходзіць праслухоўванне. Прэтэндэнты рыхтуюць 2-3 куплеты песні па ўзросце, а пасля ім прапаноўваюць выканаць некалькі тэкставых заданняў на рытм, памяць і маторыку. Хорошо, отдельные нотки. Соль, соль, ля, ля, си, соль. Інструментальнае аддзяленне ў школе сёння прадстаўлена даволі багата. Па-ранейшаму карыстаецца папулярнасцю клас віяланчэлі, які з'яўляецца адным са старэйшых. Тут дамагчыся мілагучнасці не так проста, як здаецца. У канцы кожнай чвэрці дзеці паказваюць свае поспехі на акадэмічных канцэртах. Па выніках 4 і 7 класаў абавязковыя экзамены. Акрамя таго, спецыяльна для бацькоў праводзяцца канцэрты класса. Чтобы приходили родители, потому что им же интересно, чем дети их занимаются, а на уроки что не умеют. Тем более, что большинство говорит, что Валентина Евгеньевна, они же дома совсем не так играют. Тут мы пришли, мы удивились, они что-то, оказывается, играют. А дома, когда играет только одна, например, виолончель, да, без концертмейстера, да и дети как же по-разному занимаются, тяжело узнать реальную музыку. Сёння на базе школы створаны творчыя калектывы. Сярод іх узорны ансамбль балалаек «Залатая горка» і узорны ансамбль ударных інструментаў «Рымшот». Іграць у сугуччы складана, але і тут ёсць свае нюансы. Младшие учатся у старших чему-то. Кто-то ленится, думает, чего я, красиво же. И в ансамбле не слышно, что он ошибся, не попал в ноту. Его прикрывает кто-то, сосед. Да, и здесь, как мушкетеры, один за всех, все за одного.
Леонид Захлеўны, Владимир Дарохін, Тацяна Лях і іншыя вядомыя кампазітары і музыканты пачыналі сваю творчую дзейнасць у дзіцячай музычнай школе мастацтва нумар 1 імя Ларысы Александроўскай. Колькі яшчэ новых імёнаў і адкрыццяў наперадзе, можна толькі здагадвацца. 8 сакавіка прыўносяць з сабой добры настрой і усмешкі. І ў віншаваннях гучаць не толькі захапленне, але і глыбокая павага да натхнення, якое жанчыны дораць свету. Моя чароўная, цудоўная моя, моя любимая, родимая моя, моя адзіная моя. Няхай ваше жыццё будзе лёгкім, светлым, як гэта вясновая неба, а кветкі, якія вам дораць, няхай не толькі тюльпаны, а іншыя кветкі заўсёды захапляюць гэты водар, заўсёды будзе ў памяці круглы год. Любыя сігнальшчыцы вясны, мілыя пралесачкі прыроды, вы раскалыхалі нашы сны, вы цяплом сагрэлі нашы воды, нам бы здаравець і багацець, вашу адчуваючы усладу і ухвальна, несканчона петь под окном любимым серенаду. Паважаныя жанчыны, у гэты святочны дзень усе віншаванні толькі вам. Жадаем, каб у сэрцы заўсёды была квітнеючая вясна, а ў доме панавалі любоў і ўзаемаразуменне. А мы з вами сустрэнемся на наступным тыдні ў гэты ж самы час і пазнаёмім з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.